Усім добрага дня. За віхурай часу мы забываемся азірнуцца, каб паглядзець, ці не прапусціў ты чаго істотнага, вартага ўвагі, вартага тваёй памяці. Менавіта таму нашае прызначэнне нагадваць кожнаму, што недзе побач існуюць людзі, здараюцца падзеі, якія важна захаваць ад разбуральнага ходу стагоддзяў. Сёння выпраўляемся ў чарговую фальклорную экспедыцыю. Яе парадкавы нумар 690. Далучайцеся і рушым разам наперад у мінулае на паўднёвы ўсход краіны. Слушай, будешь кур-кур-кур? А тебя ж не было тогда. Ой, я провалилась. Слушай, стучаться. Добрый вечер, щедрый вечер. Пустите курей попеть. Добрый вечер. Проспевайте что-нибудь. Эй, куры, куры, не пейте рано. Святый вечер. Ай, красно, красно, калина в лузе. Святый вечер. Ай, красней, красней, девочка у мамки. Святый вечер. По двору ходила, весь двор красила. Святый вечер. А в сени зашла, сени зазяли. Святый вечер. А в хату вошла, сваты стояли. Святый вечер. Сваты стояли, девочку пытали. Святый вечер. Ці ты царевна, ці королевна. Святый вечер. Я не царевна, не королевна. Святый вечер. Я швачка, прачка, батька, водачка. Святый вечер. Вялікі дзякуй, частуйцеся, мае даражэнькія. Дякуй, моя мамка. Хай будзе ў цябе і ў доме, і ў двары. А ў прыбытак і ў скаціне, і ў сям'і. Дзякуй вялікі. Это как панкейки. Дайте еще. Для адметнага адпаведнага антуражу клічаўскія калектывы выехалі ў вёску Нясята. А значыцца, і мы, праехаўшы ад сталіцы 163 кіламетры, дабраліся сюды. Будзем назіраць за абрадам куры, слухаць спевы ўзорнага фальклорнага ансамбля «Купалачка» у кампаніі з заслужаным аматарскім калектывам Рэспублікі Беларусь, народным ансамблем народнай музыкі і песні «Жытніца». Але ж не варта забывацца на тых, хто ўжо гатовы распачаць працэс стварэння новага аздаблення для народнай песні. І гэта саунд-прадюсер Геннадзь Царакваш і юная спявачка Вэйві. Снова рад приветствовать вас, друзья. Сегодня у нас интересная песня из народного колядного обряда «Куры». И она должна быть выдержана в том же настроении, в котором сейчас находится наша артистка. Вейви, приветствую тебя. Здравствуйте. Скажи, пожалуйста, почему все-таки Вейви? Вэви – это переводится с английского как кудрявая, волнистая. И это новая волна. А как тебе наша песня, которую мы сегодня будем записывать в оригинальном исполнении? Мне она очень нравится, когда она первый раз зазвучала. Я представила себе, как куры бегут по двору. То есть ты сразу вошла в образ, да? Да. Ну, отлично. Ну что ж, начинаем нашу работу. Вэйві — творчы псеўданім спявачкі, блогера з Гродна Юліі Яшченко, фіналістка тэлепраекта «Вялікая сцэна», прадстаўніца ад Гродзенскай вобласці на фестывалі «Славянскі базар», уладальніца гран-пры фестывалю «Адчыняй бай», у соцсетках мае 130 тысяч подписчиков. Когда к вам выхожу, все смотрят только на меня. Свой талант дарю, зрителям очень дорожу. Я словно из кино, актрисы главный милый взгляд. Кто ваша Мадлен Бонд? Стоп, это же я. Ой, мамачка, нешта ў нашай хаце горача. Дык я 3 дні ў пячы паліла, варыла, тушыла, каб да нас калядоўшчыкі зайшлі, каб міма нашай хаты не прайшлі. Во, паспрабуй маю куццю. Ой, дык трэба ж Мароз пазваць. Мароз, заходзь да нас, паспрабуй куццю. Каб у леце не марозіў ні бурачкі, ні моркву. І ўсяго таго, што Бог судзіць. Пасеяць, пасадзіць. А ці бачыш ты мяне? Не, не бачу. Дык каб ты свету не бачыў за сваімі базамі ды стагамі. А ты мяне бачыш? Не, не бачу. Да каб ты так не бачыла белага свету за сваімі гарбузамі, морквай ды буракамі. Ой, чапяла упала. Мабыць, хтосьці завітае да нас у госці. Добрый день вам у хату. Мы пришли до вас с весельем, прямо к свеженьким блинам. И віншуем с колядой, низко кланяемся вам. А адкуль вы ідзеце? Мы люди простые, с далекого краю, идем вокруг свету, аж до пана лета, и к вам зашли, щедру принесли. Гаспадыня, падаруй калядоўшчыкаў. Пачакайце, пачакайце, а яшчэ лепш пакалядуйце. Зашла коляда. Здымаем мы сёння ў Нясяце Клічаўскага раёна, але паколькі калектывы з раённага цэнтра, то і распавядаць я буду пра яго гісторыю. Першы пісьмовы ўспамін пра Клічаў як вёску Аршанскага павета датуецца 1592 годам. А ў 1738 годзе паселішча ўзгадваецца як дзяржаўнае сяло, дзе маецца 20 гаспадарак у складзе любашанскага стараства. Недзе праз 20 гадоў Клічаў набывае статус мястэчка. Усё таму, што колькасць гаспадарак павялічылася да 25. У мястэчку Клічаў меліся народная вучэльня, царква Святой Троіцы, хлебазапасны магазін, ажно чатыры крамы і млыны, натуральна, шынок. Да таго ж два разы на год, што даволі істотна, праводзіліся кірмашы. Побач з мястэчкам знаходзіўся фальварак Клічаў, уладання графа Патоцкага. Ой, як добра вы спявалі. Пакажыце, пакажыце, з чым вы да нас завіталі ў госці, а мы тады паглядзім, чым вас частаваць будзем. Паглядзіце, які мядзведзь у нас. У нас мядзведзь калматы. Злавіў яго дзед барадаты. Ён мёд хацеў увесь лізаць. Ну як яго тут не спаймаць? Зараз ён пацешыць нас. Пакажы, Мішка, як дзяўчаткі перад люстэркам упрыгожваюцца. А пакажы, Мішка, як бабы на поле ідуць, нагу цераз нагу цягнуць, яшчэ стануць, думаюць, ісці ці не. А пакажы нам, Мішкі, як бабы з поля ідуць, а з поля бабы ідуць, так іх на кані не дагоніш. А пакажы нам, Мішкі, як бабы ядуць. Ой, як бабы ідуць, поўную ложку кашы сабе бяруць. Ой, малайчынка, Мішка. Мы прыйшлі з казою шэраю, вельмі смелаю. Дык няхай жа яна паскача. У мяне каза вучоная, прайшла ўсе навукі, ведаю розныя штукі. Го-го-го, коза, го-го-го, шера, где коза ходит, там жито родит. Го-го-го, коза, го-го-го, шера, где коза хвостом, там жито кустом. Го-го-го, коза, го-го-го, шера, где коза рогом, там жито стогом. Го-го-го, коза, го-го-го, шера. Ой, коза упала, здохла, пропала. Зараз, зараз. Гаспадыня ідзе, каўбасу нясе, тры кавалкі сала, каб каза устала, адну мерку аўса, каб каза пайшла, адну мерку жыта, каб была сыта. Яна так добра скакала, што зарабіла сабе на падарункі. Грошы. А зараз патанчым. Ненадоўга вяртаемся з Нясяты Клічаўскага раёна ў Мінск. Узорны фальклорны ансамбль «Купалачка» быў створаны ў 1996 годзе. А значыцца, сёлета адзначыць 30-гадовы юбілей. Кіраўнік калектыву Наталья Коктыш адна з тых, хто падтрымлівае і захоўвае народную творчасць. Усе, хто прайшоў шлях станаўлення ва ўзорным фальклорным ансамблі «Купалачка», навучыліся галоўнаму — уменню разумець і шанаваць народную музыку, несці яе слухачам, не спыняцца на дасягнутым. Некаторыя з удзельнікаў ансамбля працягваюць навучанне ва ўстановах сярэдняй спецыяльнай і вышэйшай адукацыі у галіне культуры. А цяпер, калі ласка, да саунд-прадзюсара Геннадзя Саракваша і спявачкі Вэйві. Давай сразу же с самого начала создаем настроение, создаем образ. Поем. Эй, куры, куры, не бойся рано. Можно еще чуть больше настроения добавить. Вечер. Ай, красно, красно, калина у лузе, святый вечер. Все супер получается, чувствуется твое мастерство, молодец. А скажи, пожалуйста, ты этим летом посетила 14-ю страну. Мое хобби – это ездить по разным странам. И я мечтаю съездить как можно больше в новые страны, но всегда я возвращаюсь в свою Беларусь. И у меня была написана песня «Сердцем с Беларусью». Мне больше понравилась Австрия. Там были красивые закаты, горы, красивая архитектура. Но самое запоминающее было там – это солярий с лошадьями. А сейчас продолжаем. Працягваем паглыбляцца ў мінулае цэнтра Клічаўскага раёна. Цягам 10 гадоў, пачынаючы з 1904, тут працаваў шклозавод, на якім выраблялі аптэчны, парцалянавы і хімічны посуд. У савецкія часы, дакладней у 1924, Клічаў стаў цэнтрам раёна Бабруйскай акругі. 27 верасня 1938 года паселішча набыло афіцыйны статус пасёлка гарадскога тыпу. Падчас Вялікай айчыннай вайны ў чэрвені 1942 непадалёк ад Клічава літаральна за 10 дзён быў створаны першы ў Беларусі партызанскі аэрадром. А яшчэ час захаваў прыгожую легенду пра паходжанне назвы горада. У даўнішнія часы прыехаў на гэтыя шчодрыя землі з маладой жонкай чалавек з імем Кліч. Адбудаваў дом на беразе Ольсы, штодня паляваў ці вудзіў рыбу, а ўвечары жонка яго сустракала. Аднаго разу узнялася страшэнная бура і перавярнула човен Кліча. Больш ён да хаты не вярнуўся. Але жонка ўсё адно выходзіла на бераг і чакала мужа. На тым месцы з часам узнікла паселішча і назвалі яго Клічаў. А яшчэ маецца меркаванне, што клічамі раней называлі царскіх вестуноў, людзей, якія абвяшчалі царскія загады. Мажліва, за верную службу сяло і было падараванае аднаму з такіх клічаў, адсюль і назва. Дзякую вам за пачастункі, каб у гэтай хаце, у каморы і ў амбары было заўсёды што даці. Мы віншуем вас са святам, шчасця вам всяго багата. Каб была у вас пшаніца, як прыгожая дзівіца. Каб добрыя былі каровы, а вы былі здаровы. Каб вялісь у вас цялушкі, кураняты, свінні, птушкі. Каб козы мэкалі, а бараны бэкалі. Каб капуста ўрадзіла усім людзям на дзіва. Шчодрага вам лета, багатага хлеба. 100 год жывіце, дзяцей расціце. А вы, дудачкі, играйте. А вы, девочки, гуляйте. А вы, хлопчыкі, свісціце. А вы, госцікі, пляшыце! І яшчэ адзін невялічкі перапынак у гасцяванні ў вёсцы Нясята Клічаўскага раёна. Ансамбль народнай музыкі і песні «Жытніца» быў створаны ў кастрычніку 1991 года. Праз 3 гады атрымаў найменне «Народны», у 2010 званне «Заслужаны аматарскі калектыў Рэспублікі Беларусь». Заснавальнікамі калектыву з'яўляюцца муж і жонка Уладзімир і Алена Вакс. Інструментальны склад ансамбля вельмі разнастайны. Баян, цымбалы, скрыпкі, жалейкі, балалайкі, бубен, барабан, беларуская дуда, акарыны, мандаліна, гуслі. Многія інструменты са згаданых зробленыя сваімі рукамі. А вось на што здатныя творцы ў нашай студыі гуказапісу, зараз і даведаемся. Зазірнем да саунд-прадзюсара Геннадзя Саракваша і спявачкі ды блогера Вэйві. Да, вокалист. Давай позитивнее его, ярко спой. А ў сені зайшла. Сені Да, здесь можно чуть-чуть отпустить немножечко, легче спеть. Вечар. И ярко. У хату вайшла. Сваты стаялі. Святы вечар. Знаю, что ты сейчас и блогер еще, да? Да. А скажи, какие успехи у тебя? У меня сейчас в сумме всего 135 тысяч подписчиков. А вообще в идеале сколько подписчиков ты бы хотела? Я бы хотела миллион. Ну, раньше я мечтала просто о 1000, а сейчас у меня мечта миллион. И спеть с каким-нибудь артистом, который сейчас очень известный. С белорусским артистом или с какой-то мировой звездой? Наверное, с белорусским. Хорошо, продолжаем. Хороводе мы были, в хороводе мы были, ой, люли мы были, ой, люли мы были. А что мы там видели, а что мы там видели, ой, люли видели, ой, люли видели. Мы видели парочку, Ванечку и Ванечку, ой, люли парочку. Ой, люли, парочку, ты, Ванечка, потанцуй, кого любишь, поцелуй. Ой, люли, поцелуй, ой, люли, поцелуй. Я люблю, конечно, всех, но вось гэту больше всех. Раз, два, три! Мы працягваем распавядаць вам пра людзей і рэчы, якія здолелі адшукаць адно аднога, якія здолелі зрабіць адно аднога лепшым і больш дасканалым. Пра гэта ў рубрыцы «Простыя рэчы». Уладзімир Георгіевіч Вакс, кіраўнік заслужанага аматарскага калектыву Рэспублікі Беларусь, народнага ансамбля народнай музыкі і песні «Жытніца», настаўнік па класу скрыпкі дзіцячай школы мастацтва горада Клічава. А маленства ягонае прайшло далёка за межамі нашай краіны. Я родился в Советском Союзе, в далеком Казахстане. Там родились и мои предки, значит, мои родители. Со стороны папы эстонская фамилия, которая еще во время столыпинских реформ на новые земли прибыли туда, в Казахстан. Мама уроженка Узбекистана, но русская. Вот. Ну и такая вот город Темиртау, казахстанская магнитка, такая родилась очень интересная интернациональная семья, в которой получился и я. У 1978 годзе, калі юнаку споўнілася 15, бацькі пераехалі ў беларускі Бабруйск. Уладзімир Георгіевіч скончыў музычнае вучылішча ў Магілёве па класу скрыпкі. Тое, што ён абраў шлях музыкі, справа выпадковая. В семье у нас в родне никого музыкантов вообще не было. Все, наверное, есть свои случайности или не случайности. Когда я был во втором классе общеобразовательной школы, к нам в класс зашли две молодые учительницы, выпускницы музыкального училища по классу скрипки, задали вопрос, кто хочет научиться играть на скрипке. Для нас это было, для всех, то есть вообще что-то непонятное, потому что и телевидение было тогда редкая вещь. Если скрипку видел, то только по телевизору, а слышать живую, конечно же, нет. То есть это скорее было просто из интереса. Уладзімир Ваакс трапіў да цудоўнага педагога Розы Якаўлены Любі, адзінокай жанчыны, якая ўсю сябе аддавала дзецям. Для того, чтобы обучить вальсу, она включала, как мы говорим, граммофон или грампластинку, и танцевала вместе со мной, чтобы было это ощущение правильности, правильного чувства ритма. Уладзіміру Георгіевічу пашчасціла сустрэць у Бабруйску сваю будучую жонку Алену, таксама выпускніцу музычнага вучылішча, аднадумца і паплечніка. Разам, жывучы ў Арэхаўцы, яны і стварылі ансамбль «Жытніца». Для таго, каб надаць яго гучанню аўтэнтычнасць і многаграннасць, Уладзімир Вакс не цураецца эксперыментаваць. Вот один из этих экспериментов таких, это вот лира. Собственно, на словах, на разговорах слышал об этом инструменте старинном. Пользуясь сетями интернета, попробовал это сделать. Попробовал это сделать из простого корпуса гитары, потому что иначе ничего не получается. Все остальное уже сделано руками своими. Мы яшчэ крыху дадалі звестак у агульную скарбонку ведаў пра тое, што стварае летапіс нашага народа. Вот мы и закончили нашу работу. Скажи, Вейви, ты довольна? Да. Ты надеешься на то, что эта песня, которую мы записали с тобой, станет хитом? Может быть. Может быть. Тебе она нравится? Очень. Рад нашей работе. Прощаюсь с тобой. До свидания. Вось і завершыўся час, адведзены на стварэнне новай афарбоўкі да народнай песні і наше вандраванне ў Клічаўскі раён. Будзем слухаць «Эй, куры, куры» ў выкананні Вэйві. Я ж прызначаю чарговае спатканне праз тыдзень. Паедзем у сталічную гімназію нумар 14 да мінскіх музыкаў. А вы не забывайцеся па нумары, што бачыце на сваіх экранах, тэлефануйце ў рэдакцыю, калі менавіта вы ці ваш калектыў захаваў самабытную народную фальклорную спадчыну. Станьце героем нашага праекта. Я ж не стамляюся нагадваць, усе апантаныя могуць пацікавіцца абрадамі і песнямі на нашым YouTube-канале вось па гэтым адрасе. Завітвайце, я вас чакаю.